Дзякую вам за тое, што вы ўмееце ствараць такую цёплую атмасферу. З вамі лёгка і проста, нават калі гаворка ідзе пра сур'ёзныя рэчы. Тетяна Валерьевна, у вас заўсёды добры выгляд. Евген Сергеевич, вы цудоўны чалавек. Святлана Михайловна, вы самы накладны настаўнік у школе. Тетяна Ігораўна, з вамі ніколі не прападзеш. Зінаіда Анатольевна, вы сапраўдная захавальніца роднага слова. Мы вельмі любім вас слухаць. Ваша мова гучыць як музыка, так і хочацца гаварыць прыгожа, як вы. Алёна Васільна, з вамі заўсёды прыемна размаўляць. Ірина Степановна, у вас заўсёды прыгожы выгляд. Жанна Алексеевна, вы найлепшы класны кіраўнік. Дзякую вам за тое, што вы не проста вучыце, а па-сапраўднаму разумееце нас. Алла Владимировна, вы самый энергичный человек. Данил Александрович, з вами хоць куды не прападзеш. Алёна Анатольевна, у вас заўсёды добрая прычоска. Алена Владимировна, вы прасалюбівая жанчына. Тетяна Валерьевна, вы заўсёды добра выглядаеце. Андрей Валентинович, вы наша энциклопедия. Мой комплимент Ольге Григорьевне. Вы цудоўны человек. Алёна Викторовна, вы вельмі дакладная і уважлівая. Оксана Михайловна, вы вельмі адказная. Наталья Ивановна, у вас вельмі добрый густ. Дар'я Юрьевна, вы заўсёды добре выглядаеце. Вольга Францевна, вы заўсёды добры чалавек. Алла Владимировна, вы самый энергичный человек. Я дасылаю камплімент нашаму дырэктару. Інесса Вітольдова, вы самы цудоўны кіраўнік і добры чалавек.